Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. А калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Іца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вами ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Это слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дарагія браты і сёстры, як я зазначыў на пачатку святой імшы, сёння каталіцкі касцёл адзначае значную урачыстасць Святой Троіцы. Што мы хочам паказаць, святкуючы гэтую урачысту, што хоча касцёл падкрэсліць, калі схіляе нас да таго, каб звярнуць сваю увагу на Святую Троіцу. А гэта менавіта тое, што мы верым у тое, што Бог ён адзін, але ў трох асобах: Бог Айцец, Бог Сын і Бог Дух Святы. Увогуле, навучанне касцёла пра Святую Троіцу адразу сабе трэба добра ўсведаміць, гэта цэнтральная праўда хрысціянскай веры. Гэтую праўду абвяшчае і прапаведуе не толькі каталіцкі касцёл. Гэтую праўду абвяшчае і прапаведуе праваслаўная царква. У гэта вераць таксама нашыя браты пратэстанты. І ведаеце, што гэтую таямніцу, тое, што Бог з аднаго боку адзін, дасканала адзін, а з другога боку тое, што Бог, так бы мовіць, унутры сябе разнастайны, што ўнутры ёсць тры асобы, гэтага не можна спасцігнуць, зразумець розумам. Тады паўстае пытанне: дык адкуль мы гэта ведаем? А ведаем мы гэта адтуль, што нам гэтую праўду аб'явіў Пан Бог. І пра яе мы чытаем у розных месцах Святога Пісання. Гэтай праўды мы розумам не можам спасцігнуць, але чалавеку заўсёды, калі ты хочаш мець нейкае перакананне, хочаш у штосьці верыць, заўсёды хочацца нейкім чынам зачапіцца за гэта розумам. І таму людзі, яны заўсёды шукалі такія больш ці менш трапныя тлумачэнні, вобразы альбо параўнанні. Як гэта так? З аднаго боку адзін Бог, а з другога боку ён складаецца як бы з трох асобаў. Ужываюцца часам такія вобразы для тлумачэння, што Бог, будучы Тройцай, ён падобны, напрыклад, да вады. Вада, яна па сваёй сутнасці з аднаго боку адна, але з другога боку вада мае тры станы, которые ад сябе адрозніваюцца. Вада можа быць вадкасцю, такая звычайная, як цячэ з крана. Вада адначасна можа быць лёдам, которая знаходзіцца, напрыклад, у халадзільніку. Вада таксама адначасна можа быць парам. Тая самая вада, але ў трох розных станах. Альбо, напрыклад, такі знакаміты каталіцкі святы, апякун Ірландыі, святы Патрык, ён параўноўваў Святую Троіцу з раслінкай канюшыны.
ведаем, што канюшына – гэта трохліснік. І святы Патрык казаў, што святая Тройца, яна вельмі падобная да канюшыны. З аднаго боку, гэта тры асобы, такія тры асобныя лісцікі. А з другога боку, Тройца – гэта адзін Бог. Гэта вось як тое адно сцябло, на якім гэтыя тры асобныя лісткі трымаюцца. Чаму гэта так важна? Увогуле узірацца ў святую Тройцу. Чаму так важна увогуле памятаць, што Бог з'яўляецца Тройцай? Чаму Касцёл нас да гэтага схіляе і вызначае цэлую асобную і вельмі значную урачыстасць, якую мы сёння святкуем? Чаму гэта так важна? А важна перш за ўсё таму, што святая Тройца з'яўляецца для нас узорам. У чым? І тут трэба звярнуць увагу менавіта на гэта сцверджанне. З аднаго боку, нібы вельмі простае. Бог, ён адзін. І ведаеце, з аднаго боку зразумела, адзін гэта ў сэнсе таго, што вось той Бог, у которага мы верым, вось толькі ён ёсць. Больш іншых багоў апроч яго няма. Гэта адно разуменне, што Бог ёсць адзін. Але з другога боку, вось гэтая праўда, што Бог ёсць адзін, яна сцвярджае яшчэ адну вельмі важную рэч. Тое, што Бог, ён унутрана адзін. Ці яшчэ лепш сказаць, што ён унутрана з'яднаны, унутрана адзіны. У Богу вось гэтыя асобы, Бога Айца і асоба Бога Сына, яны паміж сабою злучаныя вельмі сціслай сувязю, злучаныя паміж сабою любоўю. І вось гэтая любоў, якая існуе паміж Богам Айцом і Богам Сынам, яна таксама з'яўляецца асобай. Трэцяй асобай Святой Тройцы, асобай Духа Святога. І вот гэта вельмі важна заўважыць і памятаць, што Святая Тройца, калі мы кажам, што яна з'яўляецца адзіным Богам, яна з'яўляецца ўнутры сябе супольнасцю. Супольнасцю асобаў, паміж якімі існуе еднасць. Супольнасцю асобаў, которые не закрываюцца одна перед другой, а наоборот, которые одна на другую открытые, которые існуюць не для сябе, але которые існуюць для іншага. З гэтага для нас вынікае вельмі важная навука, пра якую усе мы хрысціяне заўсёды павінны памятаць. Вось гэта не закрывацца на сябе, а адкрывацца на іншага, жыць для іншага. Што гэта азначае? А гэта навука для нас хрысціянаў у наступным, што мы хрысціяне, калі мы сапраўды верым у Бога, які з'яўляецца Святой Тройцай, мы, хрысціяне, ніколі і ні ў чым не можам быць эгаістамі. Гэта датычыцца і нашага штодзённага жыцця, так бы мовіць, светскага. Не можам ісці па жыцці і быць эгаістамі. Не можна жыць па такому прынцыпу, які, напрыклад, выражаюць наступныя крылатыя выразы ці фразы, што чалавек чалавеку волк. Чулі такое? Неаднойчы гэтая фраза паўтараецца і рэалізоўваецца ў жыцці. Ці, напрыклад, не можна жыць па прынцыпу, што мая хата з краю. Ці ёсць яшчэ адзін прынцып, што кожны млын на сваё кола ваду цягне. І гэтак далей. Хрысціянін, які верыць у тое, што Бог з'яўляецца Тройцай, не можа быць эгаістам. Не можа быць таксама і эгаістам не толькі ў штодзённым жыцці. Эгаістам можна быць і ў справах веры, у справах, которые датычацца духоўнага жыцця. Я думаю, неаднойчы вы сустракалі з боку іншых людзей, а можа і самі нешта такое перажываеце, калі чалавек мае такое стаўленне ў рэлігійных справах. Ён кажа, што, ведаеце, для мяне духоўнасць гэта я і пан Бог. І больш мне ніхто не патрэбны. Моя духоўнасць – гэта моя уласная справа. У яе
уваход не маюць ніхто. Для мяне вельмі важна вось гэта моя такая інтымная з Богом сувязь. Да? Я ношу Бога у душы. Я з Богом сустракаюся ў душы. Нібы звучыць гэта даволі высакародна, пра Бога кажам, пра веру і гэтак далей. Але калі разабрацца, вось такія выказванні не з'яўляюцца нейкай там верай. Але это, напэўна, не хрысціянская вера, которую мы вызнаем. Чаму? А таму, што хрысціянская рэлігія на ўзор Святой Тройцы гэта рэлігія супольнасці. Не рэлігія, не моя асабістая сувязь, я і Пан Бог. Не. Хрысціянская рэлігія – это рэлігія супольнасці. Таму менавіта і ёсць касцёл, ёсць царква. Таму менавіта і мы сустракаемся тут. Не проста, каб нам убачыцца. Не проста так, выпадкова сюды мы прыйшлі. Мы сюды прыйшлі, каб будаваць супольнасць, каб разам маліцца, каб разам ісці да Бога па якой прычыне? А па той прычыне, што Бог нам даў такі ўзор, што Ён сам у сабе з'яўляецца супольнасцю асобаў. Таму, браты і сёстры, заўсёды трэба сабе вельмі добра усведамляць, што хрысціянскі шлях – гэта шлях будавання адзінства тут на зямлі. А будуем адзінства тут на зямлі менавіта дзеля таго, каб ідучы гэтым шляхам мы дайшлі да самага галоўнага для нас адзінства. Адзінства з Панам Богам у вечнасці. Адзінства менавіта са Святой Тройцай, якая ў сабе з'яўляецца адзінай. Браты і сёстры, верачы ў Святую Тройцу, мы спадзяемся, што Езус Хрыстус кожнага, хто ў Тройцу верыць, моцна наблізіць да сябе, напоўніць Духам Святым, каб вось менавіта такім чынам, праз гэта аказацца блізка Бога Айца, бачачы яго тварам у твар у вечнасці. Амен.